Білл Клінтон курапатых. Гэта не выдумка і не штучны інтэлект, а рэальная гісторыя. 15 студзеня 1994 года прэзідэнт Злучаных Штатаў Білл Клінтон наведаў Беларусь. Гэта быў першы і адзіны візіт дзейнага амерыканскага прэзідэнта ў гісторыі незалежнай краіны. Падчас афіцыйнага візіту ён зрабіў тое, што не было абавязковым з пункту гледжання пратаколу. Клінтон паехаў у Курапаты, месца масавых расстрэлаў НКУС. Там ён усклаў вянок і ўшанаваў памяць ахвяраў сталінскага тэрору. Да гэтага ніводны замежны лідар такога ўзроўню афіцыйна не наведваў Курапаты. Тагачасная камуністычная ўлада выступала супраць гэтага візіту і нават адмовілася забяспечваць ахову Клінтона ў Курапатах. Бяспеку ўзяла на сябе амбасаду Злучаных Штатаў як знак салідарнасці і павагі да памяці. Апроч гэтага, у Курапатах па ініцыятыве Злучаных Штатаў быў усталяваны памятны знак, так званая лава Клінтона, з надпісам па-ангельску і па-беларуску ад народа Злучаных Штатаў Амерыкі народу Беларусі ў памяць аб ахвярах.